Чекай, чекай, там 15 секунд примерно задержки. И тебя слышно хорошо. М. Ребята, вы меня слышите? У Хелен Минской сейчас проблема. Она выводит свой звук, потому что сегодня администратор трансляции именно она, а не я. Вот. Но ничего. Что? Все нормально, Хелен. Ну да, ребята, у нее просто новый микрофон, она сейчас, быстренько настроится, и мы начнем. Ничего страшного, все бывает. Меня слышно, а остальные, скажите, сейчас Хелен слышно? Нет? Пока что, друзья, напишите приветствие в чате, там поздоровайтесь друг с другом, пока Хелен сейчас настраивает свой микрофон, потому что я ее слышу, вы ее не слышите. Вот. Ее будет слышно через мой динамик. Нет, не надо. Вот, я знаю прекрасно, что у меня есть звук, у нее нет, она не вывела свой микрофон, видимо, в ОБС-ке. Ты разумееш, якая зараза, ён мяне не хоча слухаць. Я яго вывела. О, ёсць. Есть. Пошел звук, да? Гэта гальм быў, да, ОБС-кі трэба было перападцягнуць мікрафон. Прабачце, калі ласка, ну, бывае, тэхнічна. Бывает в жизни огорчения, ничего страшного. Дзякуй шчыра, што дачакались. Я Итак, спадзяюся, всем нават привет! без Приветствую рэха вас у нас будзе. на канале «Осторожно, вирус» и Хелен Минской. Сегодня у нас Хелен администратор трансляции. Я побочный человек, который вот решил все-таки вывести Хелен на разговор, на такую приватную беседу по поводу вчерашней сложившейся ситуации, потому что много чего произошло, вот. И как-то многие люди любят говорить, но ничего не понятно, да, то есть, поэтому, Хелен, давай так, вчера на вашем зеркале, ну, как его, маленьком канале на 22 подписчика появилось сообщение, которое, по сути, вы не писали. Ну, это я уже понял. Во-первых, оно было с ошибкой. Это сразу же можно было понять. Там вместо буквы H J. То есть уже грамматическая ошибка в названии. Это, ну, то есть давала понять, что это не Народная Громада написала сообщение. А во-вторых, меня интересует сразу же вопрос такой, да, а как так быстро наша Нива написала много-много-много текста, да? И вообще, что это было, блин, и что за психоз у нашей Нивы, блин, случился в вашу сторону? Так, вітаю, шановне Давай спадарства. сначала, У короче, с самого чарговы раз начала у нас рассказывай. так. Ну, дзякуй Богу, тэхнічна мы ўжо адраўняліся. Я ж кажу, лялечка працуе добра, і я нарэшце буду пачутая, таму што дагэтуль мы ў нейкім ценневым бані, і голас нам не даюць, што называецца. Я не буду жалецца, таму што шчыра кажу, вось колькі я займаюсь гэтай справай, а займаюсь я ёй ужо амаль ну, вось 1,5 сотні. Я непасрэдна прымаю ўдзел у ўсіх этапах атрымання інфармацыі, расследаванняў, даследаванняў, аналітыкі. У мяне шмат зараз людзей на сувязі трымаецца, то бок я ўдзячна табе за тое, што ты падключыўся і сказаў, што ў мяне ёсць пэўныя меркаванні, я гатовы вам надаць дапамогу ў гэтым. І насамрэч ты нас вывеў на пэўныя крокі, якія мы зараз прапісваем у нашых заявах, нашых афіцыйных зваротах.
Я шчыра табе кажу, я вось давай зараз пакажу людзям, за што мова ідзе. Я проста прыфігела ад такой прыткасці людзей, калі я зараз выведу наверх, вось сябры, каб вы бачылі, вось сколько букв трэба было натыкаць. Пост апублікаваны у 17:31. То бок я дакладна ведаю час, калі яны яго размясцілі ў сетках. Яшчэ ў той час, я шчыра кажу, мы не задаваліся пытаннем, што яны апублікавалі, таму што ў нас стаяла пытанне, хто апублікаваў нас. То бок доступ да рэсурсу мае вельмі абмежаная колькасць людзей. І я шчыра табе кажу, мяне б гэта... А можно я чуть-чуть похвалюсь в этом плане? Давай, хвалі. Вот, я вам подсказал, как это сделать. Так, відавочна. Глядзі, ну тут все просто. Насамрэч, у нас ёсць адміністратары, зразумела. У нас ёсць людзі з абмежаванымі правамі, то бок хтосьці у нас там маніторыць сайт, хтосьці маніторыць тэлеграм-каналы. Ну, зразумела, у нас такая больш-менш дэцэнтралізаваная сістэма, але ты разумееш, што тут для мяне важліва? Гэтыя ж паскуды пазарыліся на маю інфакамісію. Я, выконваючы абавязкі генеральнага сакратара, і ўсе камісіі, якія існуюць у партыі «Народная грамада», падпарадковваюцца непасрэдна мне, я падпарадковваюсь непасрэдна кіраўніку Яўгену Вільскаму, а ўжо Яўген Вільскі, ён справаздачыць выканаўчай радзе. То бок ты разумееш, наколькі хапіла нагласці залезці ў маю структуру, у структуру, якой кіруе Хелен Мінская. І я думаю, ну ўсё, гніды. Калі вы ўлезлі ў маю працу, но я ж не буду молчать. Послухайте, шановний, не шановний. В Україні говориться, тобі пизда, так і кажи. Ось, ёсць адзін спадар, у якога з рота пісюнамі ваняе, я не буду зараз яго прозвішча агучваць, але ён вядомы ў апазіцыі. Адпаведна, я шчыра кажу, ты разумееш... Белабрысы, да? Неважно. Гэта тайна следствия, будем так это называть. Я шчыра тебе кажу. Много, вон Ковалевский, белабрысы. Неважно, мы сегодня без прозвища, хотя я казала сябрам, что я агучу, я збольшага агучу, я хочу показать скрин, божечки, прабачце, калі ласку, у меня тут шмат скринов сегодня будзе. Я хочу показать пост, якой мы апублікавалі, мы выцягнули яго з наших гісторыяў. Вось тое, што ты мне тады сказаў, хуценька бегі, пакуль яно не знікла. Гэта Віталіка ініцыятыва была, адразу кажу. У 16:05 мы вылучылі, мы заскрынілі, гэта будзе падшыта да справы, якую мы зараз падаем на расследаванне. Адпаведна, мы прычапіліся, нас цікавіла першае, хто апублікаваў, таму што я дакладна ведаю, хто кіруе рэсурсамі. То бок гэта непасрэдна мая інфармацыйная камісія. Я кожнага чалавека ведаю, і я ведаю функцыі гэтага чалавека. То бок я дакладна, у мяне там лічыльнік сышоўся на вось, пару пальцаў, людзі, якія маглі. І мы пачалі ў гэтым накірунку працаваць з нашай камандай. То бок, калі мы выйшлі дакладна, мы ўжо зразумелі, супраць каго магла была быць зроблена такая дыверсія. Ведаеш, на чым пагарэлі? Адміністратар, якой мог апублікаваць, у гэты час працаваў, і я дакладна ведала, што доступу да тэлефона і да кампутара ў чалавека няма, таму я адразу зняла з яго ўсе падозры. І мы пайшлі капаць узлом тэлефона, узлом кампутара, таму што я разумела, што чалавек, якой стаіць і фізічна не можа выкарыстоўваць свае прылады, хіба паставіў на, прабач, запланаваныя, але, гэта ўжо, разумееш, гэта цяжкая А канструкцыя. там было написала тогда, что это запланированная трансляция. Мы пошли, я шчыра кажу, першае, што я зрабіла, гэта, мы з тобой созваніліся, я сказала, што у нас злом, калі, злом каналу, і калі будзе... вот тут можно секунду, я тебя перебью? Давай. Что произошло? Первоначально у меня в чате, когда появилось вот это сообщение, мне закинули ребята-активисты в чат, потому что оно начало по чату гулять. И первое, что у меня первое, что сработало, это связаться с Громадой и спросить, а что вообще произошло. Ну так. Вот. То есть я не понимаю одного, почему наша гнида, да, то есть я нашей Нивы его называть это издание не буду, наша гнида, почему пренебрегла всеми стандартами журналистики и, грубо говоря, сделала этот высер. Потому что, кроме как высером, статью я назвать не могу. Это статья какой-то
трехлетней обиженки, которую там в детстве за это, как его, папа недолюбил, мама недолюбила, блин, и вот просто в тупую они высрались, и все, и вот тут трава не растет. У меня было ощущение, что Так. это спланированная акция и с Абсолютно. одной, и со второй Я стороны. зараз яшчэ патлумачу, тому што я бачу мае ўкраінскія сябры, яны не ў тэме, яны не разумеюць, што там, пра што мова ўвогуле ідзе. Сябры, учора, падчас таго, калі адбывалася сустрэча, я дакладна па таймінгу не скажу, таму што я ўжо так глыбака не капала, але прыблізна ў гэты час праходзіла сустрэча ў сейме Літвы, і на нашых рэсурсах, якімі я кірую, непасрэдна з'явілася на маленечкім рэсурсе, гэта наш рэзервны канал з мэтай зберагчы архівы народнай грамады, у выпадку, калі асноўны канал, там амаль зараз 560 падпісчыкаў, і я проста, кіруючы гэтымі працэсамі, разумела, што рана або позна нас пачнуць выносіць, і дзеля таго, каб архівы не зніклі, мы стварылі рэзервны канал, ён публічны, то бок людзі могуць заходзіць на канал Статкевіча, на канал народнай грамады, там 22 падпісчыкі было. І вось на гэтым маленечкім рэсурсе з'явілася заява, нібыта поданая Яўгенам Вільскім у Сейм, ад нашага імя, і засмуціла мяне тут, Віталь, вельмі моцна, такія, напэўна, дзве падзеі. Па-першае, усе заявы, якія Яўген робіць, яны сагласоўваюцца з выканаўчай радай. Так, ёсць, якія мы сагласоўваем як кіраўнікі, яны тычацца внутрішніх пытанняў каманды. Интереснее другое. Я на этот канал вообще не был подписан. Я вообще не знал о его существовании. Ты его назвал И я захожу на канал, смотрю, что там, грубо говоря, у меня висит подписка. Я вообще подумал сразу же, что это зеркало, как с Тихановской сделали, да, то есть имеется в виду, как вот этот вот выстрел был. Но вот я, кстати, это тоже сейчас могу связать. То есть сначала типа у Тихановской делается, а потом сразу же вам такую фигню закидывают. Очень интересно. И с разницей в неделю, да, то есть... Так. Так вот, я смотрю, а я на этот канал не подписан. Я на ваш основной канал. Я смотрю, там 22 подписчика. На основном канале 500 там с мелочью, 550, по-моему. На этом канале, на основном канале новости не висит, на том канале новость удалена. Вообще что-то непонятное было. Ну, таму дзякую, што ты нам пазваніў, патэліў, прабачце, сябры, і удакладніў, таму што, яшчэ раз кажу, я ведала, хто кіруе каналамі. Я ж, прабачце, расплакалася ад гора, або ад шчасця, што мы знайшлі, хто гэта зрабіў. Мы заявы не робім не публічна, так, кулуарна, то бок мы заўсёды разумеем, што будзе адбывацца на той альбо іншай сустрэчы. Яўген мне нічога не сказаў пра гэта, і для мяне таксама было сюрпрызам, таму што, шчыра кажу, першае, што я пабачыла, гэта калі нашы актывісты пачалі публікаваць у сябе ў фэйсбуках. І ты мне тэлефануеш, і паралельна я спрабую вылучыць, дзе яны ўзялі гэтую заяву, таму што, я бачу, што гэта нейкі касяк, дзе яны гэта надыбалі. То бок, я дакладна ведаю, што ніякіх заяваў усім мы не робім афіцыйных ад каманды, таму што літаральна накануне нічога падобнага ў выканаўчай радзе не сагласоўвалася. Адпаведна, я іду да цябе на рэсурс, ты мне задаеш купа пытанняў, на якія я адказаць не магу, таму што я не разумею, што адбываецца. Ты мне скидываешь спасылку на свой канал, і наступнае пытанне, якое у мяне да цябе было, я праваливаюсь на свой рэсурс, я там не бачу гэтага паведамлення, я тэлефаную табе і кажу, паслухай, а як такое можа быць, што я праваливаюсь на свой рэсурс, то бок я па спасылке прахажу, я там адмін, я гэта ўсё бачу, а навіны няма, то бок яна выдаленая. То бок хтосьці яе туды загрузіў, ты яе паспеў заскрыніць, яе адгрузілі. И вот тут и выникла ситуация. Я уже не поспел заскрынить. Я уже увидел репост. А репост у меня в чате был через час, по сути. Максим, бо я тебе кажу, что такой маленький ресурс, у меня ж поведомление на мои каналы не проходит на хвилиночку. То бок я гэтага не бачила, и я думка... А вот репост я тебе уже закинул, как репост. Ты мне закинул репост, а я зараз включила ўсе паведамленні галасавыя на народную грамаду, нават на тыя суполкі, якія ўвогуле не актываваныя. І такія ў нас ёсць. Сутнасць не ў гэтым,
Я задалась пытаннем, полезла ў гісторыю, я бачу адміністратара, якой выдаляў, але я не бачу адміністратара, якой загружаў. Ну і відавочна, што ўжо далей мы паехалі, вось скрыны, якія я надавала, мы гэта ўсё скрынілі з таймінгам, каб у нас, ну, храналогію падзелу станавіць магчыма было. Я звязалась адразу з людзьмі, хто займаецца нашымі інфармацыйнымі рэсурсамі. І тут, ведаеш, я скажу плюс у нашу карму. Негледзячы на тое, што мы не фінансіруемся, негледзячы на тое, што пастаянна нам вкідваюць то, што мы там бабкі нейкія пілім, у нас інфармацыйныя рэсурсы трымаюцца выключна на нашых валанцёрскіх плячах. І мне пашчасціла, што ў нас ёсць тэхнарь, якой займаецца нашымі інфармацыйнымі рэсурсамі, ён займаецца сайтамі, ён займаецца тэлеграм-рэсурсамі. Уся вось гэтая гісторыя яму падпарадкаваная, і ён нам дапамагае ў выпадках, калі нам патрэбна тэхнічная падтрымка. Адпаведна, мы звяртаемся ў нашу тэхнічную падтрымку. Хлопцы там пачынаюць аператыўна працаваць з тымі скрынамі, якія я ўжо паспела надаць. Тут же я спісываю паведамленні з нашай гніды. То бок, ну, я не разумею, што адбываецца ўвогуле. То бок, такой, ну, нейкі хэйт незразумелы, што здарылася, чаго здарылася, заяву, безумоўна, я бачу, што яна выдалена, то бок мы там ніякіх рэфлексій не рабілі на гэты конт. Вось, я спрабую дазваніцца да свайго кіраўніка непасрэднага, ён не здымае слухаўку, таму што ён на сустрэчы, удакладніць гэта ўсё я не магу, мне пачынаюць пісаць журналісты. І вось тут я прыфігела, таму што я не разумею увогуле, што адбываецца, таму я адкаціла ўсіх. І сябры, так, я разумею, што гэта, мабыць, непрыгожа з майго боку было зроблена, але я прасіла мяне ў гэтую хвіліну не шапляць, таму што мы разбіраемся, што адбылося. І нашы тэхнары літаральна там цягам гадзіны вылучылі ўсе прылады, якія, ну, маю прыладу тэхнічна не могуць вылучыць, таму што гэта ў іншым месцы адбывалася, але мая прылада таксама, TeamViewer, калі ласка, праштудзіруйце кампутер візуальна хаця б, ці ёсць нейкія праблемы з ім. Вось, ну і карацей, мы пачалі гэтую гісторыю ўсю раскручваць, ты разумееш, і калі падавалася, што гэта нейкая, ну, памылка, альбо, ну, выпадковасць нейкая, то бок, ну, мабыць, там хтосьці натыкаў з адміністратараў на віну, так, паставіў яе на запланаванае, правтыкаў, што там гэта запланаванае вісіць і не выдаліў своечасова. Ну, такое, мы ж таксама плануем некаторыя навіны. Але далей стала цікавей, таму што калі вылучылі кампутары, калі вылучылі прылады, я ўжо тады пачала абрываць тэлефон табе, я пачала абрываць тэлефон нашым асінтарам, я пачала абрываць тэлефон тэхнарям, таму што я шчыра табе кажу, я тут зразумела, што гэта ніфіга не нейкая выпадковасць, што гэта абсалютна наўмысная схематоз, якой быў вось пад нас зроблены. Я збольшага яго апісваю ў нашай заяве, то бок мы пачынаем капаць усю гэтую гісторыю, што, хто, куды рабіў, і нашыя тэхнары, хто займаецца непасрэдна тэхнікай, яны кажуць, мы вырубаем усю тэхніку, мы падключаемся аўтаномна, і мы будзем зараз поўнасцю спісваць гісторыю кампутараў, таму што нам гэта патрэбна для працы. І вось там мы даведаемся, што у адным з файлаў была закладзена вось такая, ну, заглушка, я не ведаю, як гэта абазвалі. Зараз скажу, як абазвалі тэхнары гэтую штуку. Мы сёння гэта апублікавалі. Я проста не шарю ў гэтых справах. Неяк бэк чего-то там, зараз я найду. Бэкдор. Я іду, дагэтуль не ведаю, што такое бэкдор. Адпаведна, для мяне гэта цёмны лес, яны гэтым займаюцца. І мы учора з табой размаўлялі шмат, што інфармацыя прыхоўвацца не будзе. Таму што цяпер ты мне распавядзі. Ты мне сказаў, Хелен, хочаш, я распавяду схематоз, па якім вас ламалі. І я прыфігела, таму што ты літаральна вось кропку ў кропку распавёў, як нас тэхнічна, зараз прыпускаецца, гэта наша асноўная версія, як нас ламалі. Вось табе перадаю, што называецца, мяч на гэтым поле, калі ласка, распавядзі, што там адбывалася. Все очень просто. Я уже описывал этот схематоз, и я уже его, в принципе, еще раз репостнул у себя на канале. В 2021 году наш байпол доблестный рассылал вирус. Вот. Вирус по активистам. Они не слали вирус режиму, либо еще кому-то. Они слали вирус активистам. И одному из людей этот вирус попался, это прислали Балкунцу. Так вот, Балкунец, грубо говоря, этот вирус передал ребятам
ну, короче, все это дело дошло до того, тогда еще не существовало УШС, но до людей, которые, грубо говоря, с ним были знакомы с будущим УШС, да. Вот, и это, как его, Фидель вскрыл, ну, то есть код и так далее и тому подобное. Оказалось, что программа должна была, ну, то есть получала доступ к Телеграмму, отправляла данные на российский временно арендованный хост, и на этот хост, когда вскрыли, охренели. Потому что имя компьютера был Азаров, Александр Азаров, а пользователь Губопик. Понимаете? Вот эта вот история. Вы можете, там у Балкунца на канале есть скрины и так далее и тому подобное. Частично он их выложил не все. Того, как это все дело вскрывалось и смотрели. И байпол знает, о чем мы говорим. А байпол тогда был, вот этот вот белпол, байпол, который сейчас, это одно и то же. Мы уже вот эту вот схему видели. И то, что я предположил, что ломали именно через файл, именно так, это потому, что я уже это видел однажды, блин, от нашего байпола, белпола, блин, понимаете? Вот. Так вот, что я вам хочу сказать, что за европейские гранты наши псевдооппозиционеры ломают оппозиционеров, но не режим. Так. Вот это факт, понимаете? Вместо того, чтобы работать против режима, они работают за гранты. І зараз против, ми гэта дакажам. Я прапаную паглядзець сённяшні пост Зенона Пазняка. Я заўсёды кажу, сябры, я магу ставіцца да Зенона Пазняка по-рознаму. Гэта мае прыватныя праблемы, я яго вельмі паважаю. Я паважаю то, што ён робіць. І вось тое, што сёння выклалі, я шчыра кажу, нават я прыфігела. Пры ўсёй сваёй вось гэтай сланячай скуры ўжо, таму што ты ведаеш, якое пекла мы праходзім рэгулярна, то бок мяне ўжо закрануць чымсьці, я сёння з сарказмам кажу, што вы, гніды, пазарыліся на маю інфармацыйную камісію. Там кожны актывіст, кожны адміністратор недатаркальная асоба. І калі вы, гніды, пазарыліся на мой актыў, разумееце, што вы нанеслі шкоду не актывісту, а вы нанеслі шкоду мне, а я буду рэагаваць ужо ў сваім прававым полі і прыцягваць вас да адказнасці. І калі вы думаеце, што гэта пытанне адной краіны, то я вас расчарую ніхуяшачкі, таму што гэта пытанне ўжо некалькіх краінаў. Я не буду спойлерыць, але вы папалі на Хелен мінскай душу. Вы туда вырашылі нагадзіць, я вам за гэта адпомшчу. Таму што я не люблю, калі хтосьці кранаецца маіх людзей. Гэта не дазволена рабіць нікому. Тым больш у такім выглядзе. Давай па Зенону Пазняку. Я проста эмацыйная, але гэта мой канал, я маю права сёння на народную грамаду не стрымем. Таму я магу сабе адмовіць у палітычнай дыпламатыі і распавесці, хто у нас там ходзіць з ртом, з якога пісюнамі ваня. Я пазней крышачку агучу гэтае прозвішча, але не ў гэтым стрыме. Да я могу агучыць. Не трэба. Каб мяне не за дыскрэдытацыю ідзе расследаванне. Сябры, глядзіце, прабачце, калі ласка, я зараз крышачку гэты подтягну. Тебя за дискредитацию, это тебя за дискредитацию. А я предполагаю, это я предполагаю. Я предполагаю, что белобрысы такой. Неважна, давай, гэта не сёння не тэма нашай размовы. Глядзіце, вось пост, якой апублікаваў на сваім рэсурсе Зенон Пазняк. Вось так працуюць асінтэры, таму што яны бяруць фотафакт, факт-чекінг і фейк-ньюс, тое, што публікуецца. І вось гэта ўсё ў стылістыкі гніды, таму што, ну, бачыце, наша Ніва пісала. Я зараз яшчэ, Віталь, хацела бы пару такіх яскравых таксама публікацый з нашай Нівы паказаць, таму што гэта будзе далей тычыцца нашай з тобой працы. Без проблем. Но я сейчас хочу напомнить другой момент в том, что вот это то, что ты показала по поводу Зенона Станиславовича Пазняка, да, то есть это одна ситуация. А я хочу напомнить про вашу партию, да, про Народную громаду. Так. Я много раз замечал в публикациях нашей гниды, Еврорадио и так далее и тому подобное, как убирали розочку Народной громады с флагов.
Вот это вот больше история. Поэтому я думаю, что это не в первый раз, и это вот тебя реально за живое задело, потому что с вашей партией постоянно так Постоянно, поступали. і я В тебе Литве особенно. вось да, Ну, ты ведаеш, што распавядзі, калі ласка, яшчэ там нейкую цікавую гісторыю, пакуль я зараз паказваю, як яны да БХД ставіліся. Спачатку яны называлі БХД ну, там, адэкватнымі, ўсё нармальна, зараз я памяняю скрыны. Вось у них публікацыя, теперь я тебе... несколько БХД, у них есть теперь адекватные, Я неадекватные. распавяду это так как- зараз. Ну, гэта просто на прыкладзе, як яны падаюць навіну. БХД прызнала Севярынца адзіным лідарам партыі, а Рамашэўскага, Кавалькова, Садоўскага выключылі. Ну, і там яны спяваюць дифірамбы Георгію Дмітруку. Усё добра, Дмітрук адэкватны, добры. Потым я знайшла яшчэ такую навіну, дзе яны ўжо круто пішуць. Слухай уважліва. Дзвюх актывістаў, гэта навіна там даецца 14 году, дзвюх актывістаў БХД затрымалі на выхадзе з украінскага консульства і правяраюць на наркотыкі. Насамрэч, калі ты праваліваешся ў гэтую гісторыю, то там тыповы беларускі шмон, калі і на алкаголь, і на наркоту, і на прастытутах правяряюць, ты разумееш? То бок і там і шмон машыны быў, усё. Але сама навіна падаецца, што актывісты БХД наркаманы іх узялі на гарачым. Разумееш? Вось гэта стылістыка нашай нівы. Таму тое, што там прыбіраюцца сцягі, ну, шчыра табе кажу, я не здзівованая, вось літаральна недавно наш актывіст пісаў пра тое, што сябры... Вось, я працытую нават. Добрый дзень. Ну, яшчэ раз упэўніўся ў тым, што прадстаўнікі незалежных СМІ ігнаруюць нашу партыю. Сёння прыйшоў са сцягам, выступіў некалькі хвілін, у тым ліку і сказаў, што мой прэзідэнт Мікалай Статкевіч сядзіць у турме ўжо 4 гады і пра яго нічога не вядома. Гляджу зараз ужо 5 ці 6 розных СМІ, нават сцяга нашага няма. Так што працы вельмі шмат на інфармацыйнай прасторы. У нас ёсць падтрымка, толькі ад радыё Рацыя, Хартыя і крыху Баста, і тут яшчэ канал Віруса, якой дазваляе сабе пазваніць Хелен Мінскай і удакладзіць галерамаць, што ж адбываецца такога. То бок, ты разумееш, што ўсё гэта ў адной канцэпцыі вось гэтых пра нейкіх там СМІ праплочаных. І тут ты слушна сказаў. Я зараз фіналізірую, таму што мы перайдзем з табой да заявы самой народнай грамады, таму што я хацела бы там пунктамі патлумачыць, што адбывалася, храналогію. Глядзі, ты ведаеш дакладна, што мы знаходзімся ў ценевым бане і ў інфармацыйным вакууме. То бок, ну, Да, наша гніда ніколі не напіша пра тое, што народная грамада прыняла ўдзел у абмеркаваннях у Еўрапарламенце. Нахера такое пісаць? Гэта ж 1,5 гадзіны трэба, блядь, тэкст тыкаць, ты разумееш? Гэта ж пальцамі трэба працаваць на кампутары, каб напісаць два слова пра народную грамаду і падзякаваць, што мы там працуем. Не, гэта наша гніда не цягне, яна вось пра Тышкевіч добра пасты за 1,5 гадзіны набірае. Ценевой бан, але аднойчас з гэтым я дакладна ведаю, хто займаецца фінансаваннем беларускіх незалежных СМІ. І я шчыра табе кажу, я зараз хочу цэлую кампанію разгарнуць наконт таго, гэта мой зварот да донараў, якія займаюцца. Вы што фінансіруеце? І вось ты разумееш, лакальна факт-чекінг, як мы любім, з фактамі, з доказамі, паглядзіце, што публікуюць вашыя гэтак званыя СМІ, якім вы даеце. Мне не шкада, што бабкі даюць. Мне просто не зразумела, якога хера яны так выкарыстоўваюць. Яны ж супраць рэжыма не выкарыстоўваюцца, яны реально у бойке супраць оппозиции идут. Вспомнить хотя бы как на меня вот этот вот поклеп, который они выпустили, да, то есть это тоже история такая была. Потом я через несколько, через несколько дней узнаю, что в этот же момент почему-то менты решили, обыск у моих родителей провести, причем это соседи видели, да то и страшно, грубо говоря. Ты разумеешь, что... Почему? Меня больше другое интересует. Извини, пожалуйста, за то, что перебиваю, блядь. Это я тебя Меня перебиваю, больше интересует вопрос, блядь, это как его... А что это так, блядь, простите, совпало, да, что наша гнида, блин, делает высер, и приходят менты с обшуком. Вот вопрос, блядь. Вось і ў мяне пытанне вынікае, якія наступствы будуць гэтай умоўнай гнідаўскай аперацыі, таму што калі там на том баку няма, чаму мы звяртаемся зараз да афіцыйных структураў? Таму што дакладна вядома, чый кампутар быў скрыты, адкуль ішла інфармацыя, і яўна гэта інфармацыя хутчэй за ўсё спісаная, і пагроза існуе для актыву на зямлі. Таму я шчыра табе кажу,
Калі наша ніва лічыць, што яе рэдагура ўсё ок, то я ім кажу, вы ў стане лёгкай прыпізданутасці, і вам гэта ніхто не спусціць на тармаза, я вам абяцаю. Я сёння сваім сказала, я касцямі лягу, касцямі, всеми 40 кілаграмамі. Я ўжо далучыла міжнародных юрыстаў, якія будуць займацца гэтай справай. Я нікому не прабачу, таму што вы бяздумна, альбо наўмысна, каб падставіць актыў на зямлі. Нашей Нивы если надо, я могу присоединиться и сделать коллективный иск. Мы будем, мы зараз гэта апрацоўваем. Есть к ним вопросы. Пані, зверніце увагу на чат, пишуть мої дороженькі. Сябри, так, обана, що ви тут робите? Вазарі, друже, вітаю. Сябри, ми привітаємо вас обов'язково. Ми останній блок нашої розмови присвятимо чату. Зараз вельми гаряча тема, тому що мені, як виконавчі обов'язки генсекретаря партії Народна Громада, потрібно дати публічне тлумачення по ситуації і оборонити свого активіста, оборонити свою команду, дать ясное тлумачэнне на дадзеным этапе, на якім мы знаходзімся, што мы можам казаць, што мы не можам казаць. Віталь прымае ў гэтым непасрэдны ўдзел, яму удзячная за тое, што ён зараз надаў нам скрыны, як зменьваліся ўсе гэтыя гнідаўскія. Давай паглядзім, я, дарэчы, пакажу зараз нашым сябрам. Вось не рассарціравала, прабачце, калі ласка. Вось першы скрин, я показываю, як першапачаткова выглядала навіна. Віталь, патлумач мне, калі ласка, з якой мэтай яны не мяняюць навіну, а яны зменьваюць яе назву? Они не просто, они еще иногда меняют. Это так же, как было, когда я их ловил на лжи. Я их ловил на лжи неоднократно, на фейках я их ловил неоднократно. Так вот, вот эти вот фрики, да, то есть они что делают? Они просто не пишут, что там удокладнено, да, они просто меняют название, либо меняют саму статью, содержание и так далее и тому подобное, и делают вид, что этого не было, понимаешь? Вот, поэтому я уже наученный горьким опытом сделал скрины статьи, для того, чтобы впоследствии, грубо говоря, была какая-то доказуха. А так эти гниды, делают так постоянно. У них, грубо говоря, если они обосрались, они это не признают, они просто в крысу меняют... Меняют назву. Мы с этим столкнулись учора. Причем фишка в чем? То есть не миллионы, Короче, сотни людей посмотрели, они уже унесли информацию, и потом они просто изменили статью, и типа, а у людей в мозгах она уже осталась. То есть вот это вот крысятническое поведение КГБшное, да, которое за ними постоянно наблюдается. То есть они сделали вброс, этот вброс люди уже прочитали, сделали свои выводы, и это какие-то так далее и тому подобное, а потом они поменяли статью. И самое интересное, что я сам первоначально еще там в 2021 году несколько раз так попадался. Когда я говорю, да нет, писали же. Я помню, когда писали, помню, что писали. Ты, заходишь, хренак, ёпрст, так это в статье уже все по-другому. Я их, когда ловил, я их лично ловил неоднократно на таких вбросах и так далее и тому подобное. И я делал, как они изменяли статью. Это вот по мне было. А как они изменяли статью и все остальное. Когда они сказали, что Тихановская не летела на рейсе, на том же, что и Протасевич, да, там выпустили статью, что я там чуть ли не параноик и так далее и тому подобное, не летала. То есть люди посмотрели, уже много там комментариев всего остального, я начинаю, их просто ловить на лжи, выкидывать куски, видео, где сам Франок Вечерка об этом заявляет и так далее и тому подобное. Они потом через полдня меняют эту статью, и все, как будто ничего не было. В итоге они 3 раза кромсали статью, из вот такой вот статьи осталась вот такая вот статейка, да, но у людей в мозгах уже есть, что это. Докладно. Я хочаш павярнуць цябе, я ў той час была чальцом выбарчай камісіі, і я не магла публічна гэта агучваць, паколькі я датрымлівалася нейтральнасці, публічнай нейтральнасці. Гэта не сведчыць пра тое, што я павінна была адкалоцца ад каманды. Яшчэ раз нагадаю, там асоба адарённым, якія мяне звінавачваюць, як ты з Народнай грамады не выйшла падчас, калі была чальцом выбарчай камісіі. Я не забавязаная была. А вось адзін вядомы спадар забавязаны быў вызначыцца, дзе ён у якой канторы знаходзіцца. Але гэта асобным файлам я табе скіну.
Не 1, а 4, так. Я скину тобі файл. 4. Ты Добровольского забываешь. Не забываю. Я тебе скину файл, я уже там аналитику заробила. Я тебе сегодня спойлерну, сябры, никому не кажется, что это наша праця. Подожди секунду. Сейчас. Это как ее, с которой... Давай не про їх зараз. Я скину тобі файл, можеш мені запросити потім на свій стрім, я тобі потлумачу, як я нарила. их 5. Ну окей, 5 так 5. Пятый это этот... как его... Я не про гэта зараз. Давай. Манько пятый, вы про него забываете. Он тоже находится в офисе Тихановского. Убери. Вось гэта зараз не наша тема, гэта зараз шлак. Я тебе говорю, проверь, там Манько, окей. Он в офисе Тихановского. Добре, я зверну сьогодні на... Не сьогодні, а завтра, мабуть, паслязавтра. Я не веду, калі я на яго зверну увагу, у мяне зараз праект гарыць. Я да чаго кажу? Я, калі была чальцом выбарчай камісіі, я сачыла за тым, як мачылі фізічна блок солідарнасці, потому что постоянно фейк-ньюс, постоянно были подмены вокладок, то бок приписывали нам тое, чего мы не казали. И у той же час, вот я показывала скрин з БХД, зараз я його, напевно, продублірую, або не продублірую, ось ён, так, зараз я сябры выведу яго на экран, поглядите, что написано. БХД призналась Свярынца адзіным лідарам партыі, Рамашэўскага, Кавалькова і Садоўскага выключылі. І у тым жа артыкуле, калі вы праваліцесь, вы прачытаеце, што Георгій Дмітрук выбраны сустаршынёй, што ўсё там добра, ўсё там прекрасна. Калі яны пайшлі ў каардынацыйную раду, яны пачалі пісаць гэтак званы самазванец Георгій Дмітрук. Вы зараз днём с агнём гэты артыкул не знойдзеце, таму што это прамы кампрамат. Вось, мы спрабавалі збіраць гэту ўсю інфармацыю Мачылава, яна ёсць дзесьці ў сетках, зараз гэта не мае ніякага значэння, я просто кажу пра тую інфармацыйную вайну, якая разгартаецца супраць партыяў. Я не кажу зараз дакладна пра гэтыя ангашныя арганізацыі, якія наплакалі себе плакальшчыкі грошаў, і зараз яны іх вытрачаюць на барацьбу з намі тых, хто борецца з рэжымам. Мы не ідзем іх шляхам, мы працуем, і ведаеш, для мяне вельмі важліва зараз зберагаць вось такой эмацыйны і інфармацыйны баланс, таму што ў мяне вельмі важны праект. Я працую разам з камандай Лахвіча, якая займаецца пытаннем інтэрвенцыі і пытаннем гібриднай акупацыі. Мы можам гэта абмеркаваць, калі у нас час будзе. Але я падкрэсліваю, што гэта вельмі важліва, таму што я сабе так прыпускаю, мы ўжо з камандай гэта абмяркоўвалі, што хутчэй за ўсё наступная Мачылава будзе Мачылава групы Лахвіча, таму што мы займаемся справай, якая мусіць знесці рэжым, вынесці сістэму, то бок там няма персаналіяў, там няма вось гэтых блох мы не ловім, мы выносім сам рэжым, саму сістэму легальна ў прававым поле, але тым не менш. Таму я вельмі вдзячна, па-першае, тваёй аўдыторыі за тое, што яны манітораць гэта ўсё. Сёння нават мой плакат нарылі з 20-го году, дзе я стаю, пагражаю там Лукашэнкі. Вось, цудоўна, я яго шукаю пастаянна, таму што мне кажуць, хто такая Хелен Мінская. Вось плакат выкатваеш, усе адразу разумеюць, хто такая Хелен Мінская. І што важліва, я не бачыла ні на тваім рэсурсе, ні на іншых. Дарэчы, каб ты разумеў, навіну апублікавала только наша Ніва, больш ніхто. Ні адзін рэсурс. Са мной звязаліся яшчэ з Соты, я ім патлумачыла, дала спасылку на нашу заяву, і Сота ўжо на падставе нашай заявы яны зрабілі сваю публікацыю на сваіх рэсурсах. Адпаведна, ні адзін рэсурс адэкватны нічога не напісаў, таму што яны пакруцілі ў віска, сказалі, божачкі. Самі стварылі фейк, самі яго пракаментавалі і самі цяпер жалеюцца, што іх за гэта прыцягваюць да ўвагі. Зараз публікую, пабачыш Вільскага як мочаць. Зараз у іх, памятаеш, я табе месяц таму пісала, што Вільскага пачнуць мачыць. На, лаві. Я табе зараз пакажу. А ты, напэўна, гэта бачыш. Бачу. Сейчас увижу. Глядзіце, сябры, што мне асабіста тут імпануе. Я ж інфармацыйнай камісіі не кірую. Каб вы разумелі так, што я на такія рэчы звяртаю ўвагу. Председатель громады Вільскі что-то там написал, нашел виновных в публикациях фейкового заявления про Тихановскую и подумывает обращаться в полицию. Не шановные, это не Вільскі збираецца звяртацца ў паліцыю, гэта каманда народнай грамады звяртаецца ў паліцыю. Это так, на хвіліначку. Юрыдычная каманда
партыі, якая нясе адказнасць за бяспеку каманды і кантралюе. Гэтай каманды былі выключаны Білютін Сташкевіч, праводзілася нарада асобная. Віталь гэта ведае, таму што я яго прасіла, не публікуй, калі ласка, нічога, зараз мы выкатваем праз паўгадзіны заяву. Ёсць юрыдычны аддзел, якой займаецца вось роўна такімі справамі. Гэтым не займаецца нейкі для вас незразумелы Вільскі. Хто такой? Увогуле у чалавека ёсць імя. Ён старшыня партыі. На сённяшні дзень выконвае абавязкі Мікалая Статкевіча, і партыя наша называецца не громада Невучавы, а народная грамада. Ну, я ўжо тут не дакалупваюсь, таму што я разумею, што калі інтэлектуальна ўсё там прапіта альбо пракурана, ну, тут, прабачце, я тут бессільна, што называецца, медыцына тут не дапаможа. Але спатыкацца на такіх роўных... Вы ж учора пісалі партыя народная грамада, во, я вам Тышкевіч скрын напишу, у вас там што? Вы, калі публікацыю пішаце, вы яе потым ідзеце замочваеце, а на ранак пачынаеце не вельмі цвярозымі вачыма новыя публікацыі даваць, ці што, я не разумею. Давай я зараз пакажу. Не гэты скрын, я тут, прабач, калі ласка, я просто так хутка збірала інфармацыю, што я яе не пасарціравала, і мне цяпер... Да чё ты прабач, мы ж з это какие-то... Вось, сябры, я вам зараз... выражение... Так. Резко решили в эфире. Я просто хочу сябрам показать, бачыце? В эфир, ну. Тут партия «Народная громада». Что у іх раніцай з галавой адбываецца, аба што они там уначы стукнуліся, я не ведаю. Ці што яны там палілі, што яны там пілі, я не ведаю. Але Вільскі, вось у такім выглядзе, зараз другую публікацыю пакажу, яна мне больш падабаецца. Зараз падыму яе наверх. Дешевый вброс, народная громада уже с маленькой буквы, там громада была с великой, тут... Слухайте, ты разумеешь? Я нават разумею, кто помылку в бланке зрабіў. Мне нават не потребно думать тут. А я тебе могу сказать очень интересно. Они даже не знают фамилий своих... Там не до лампочки, щиро тебе кажу. Не-не-не, это история от АС. У них работает такой Горбацевич, по которому мы нашли документы, что он почему-то в военном госпитале в звании майора обслуживался, да, то есть он постоянно, его там и Министерство обороны, да, это как его хвалило и так далее и тому подобное. И меня заинтересовал вопрос, почему где-то написано Горбацевич, а где-то Гарбацевич. Так вот, в нашей Ниве, из статьи в статью, то Горбацевич, то Гарбацевич, то Горбацевич, то Гарбацевич. Они не знают, как у них практически главного редактора зовут, как фамилия, пишется, понимаешь? Если ты туда залазишь, то Горбацевич, то Гарбацевич, то Горбацевич, то Гарбацевич. И причем, я думаю, ладно, может быть, на мове и на русском языке, то есть по-разному будет это, как его звучать. Ну, то есть, может быть, эта статья там одна на мове, другая на это. Не хрен там, все на мове. То Горбацевич, то Горбацевич. Понимаешь? Да. Что же говорится о их грамотности, если они даже не знают, как фамилия Горбацевича пишется. Вот, ты понимаешь? Ну, тому і у бланкі «Народная громада» так само написали з Г. Слухай, мне мои администраторы пишут, что яны збегут до тебе, потому что ты чат читаешь. Не збегайте, коли ласка, мені так мало кому тут працювати. А ви у мене такі українські стяг. Раймонда написал. Раймонда написал, да, что я до тебе... Раймонда, не збегай, коли ласка, ты же меня админ с 19-го... Не с 19-го, мабуть, с 20-го года. Не збегай, коли ласка. Я, можна привітаю? Мені тут не вельми шмат. Я просто... Конечно. Пане Олексе, я вас вітаю. Пане Сергію, вітаночки. Олекса теж повітаю. Зарт, вітаночки, пробачте. Денис Кар'єв, бачу, вітаю. Пане Євгене, вітаю. Добрий людям, добрий вечір, вітаю. Пробачте, Артемчику, братику, я бачу, що ти мені пишеш активно, але Віталік так цікаво розповідає, що я думаю, Артемчику, я трошку пізніше. Вазарі, друже, дякую тобі щиро. А чому в мене Вазарі без ключика? Я то поправити треба буде. Це ж мій братику. Це братику, так, Вазарі, я поправлюсь після стрімчику. Це мій братику, це наша банда Дідусіка. Ось, ну і банда Фархади, усіх решта, усіх вітаю, хто дякую. Пробачте мені, коли ласка, сябри, така, розумієте, мені така розная тема. Тому що з одного боку мені смішно, наколькі я не дурноватий. Віталік, а мені, коли адміни, не адміни, а програмери, які займаються зараз розшифровкою листов,
Таму што аналізіруецца ліст, якой складаўся, вось яны ўжо сказалі, што там штучны інтэлект, адзнакі штучнага інтэлекта 100%, бланк не адпавядае тым, што бланкам мы выкарыстовуем. Карацей, яны прям распісалі нам дзеля таго, каб мы маглі юрыдычную справу грамотна скласці, дзе памылкі. А можно я один вопрос спрошу? Дело в том, что обычно, когда мусора что-то делают, вот я еще самое, на это хочу обратить внимание, обычно если мусора кого-то вскрывают и так далее и тому подобное, и делают такую гадость, они потом, блин, по всем каналам, блядь, это трубят. Я что-то смотрю, ни желтые паразиты, ни другие это как его, губошлеповские и мусорские подстилки, ни один, все молчат. Тишиня. Этого нет, вообще. Это как, знаешь, этого Леончика, если вбить, это как его, если ты зайдешь на желтых паразитов и в поиске вобьешь Леончик, ни одной статьи, ни одной. Тишина. Ну, а хто ж сам на себя стучать-то будет? Ну, что ты уже такие какие-то рэчы такие кажешь? Сябры, я хочу зараз больш дакладна прыдзеліць увагу тэксту заявы народнай грамады. Не поверыце, я яго пісала не з дапамогай чата GPT. Вось, ведаеш, я сёння Яўгену напісала: Яўген, нарэшце я зразумела, што я разумнейшая за дэбілаў. Вось ты разумееш, што бок у мяне, ну вось проста, мне цяпер ёсць чым паранойць, таму што я не выкарыстоўваю GPT-шку як напісальшчыка маіх тэкстаў, гэта хутчэй інструмент дапамогі, якой мне дапамагае шукаць інфармацыю па пэўных справах. Але тым не менш, давай па заяве прабежымся, таму што тут могуць у нашых сяброў. Артемчику, я тебе бачу, не збігай до віруса, будь ласка, братику. Я тепер ретельно буду дивитися чат. Я тебя все-таки перебил. Ты сначала хотела все-таки досказать по поводу... Ну, то есть я тебя перебил на полуфразе. Когда про ментов начал говорить, которые все это дело делают. Ну, то есть... Ладно. Уже проехались, потому что я уже забыла, что я хотела сказать. Гэта я ж экспромт, разумееш, я ж не працую по сцэнарыях. Мне вон нават я не могу скрыны лагічна паслядоўна выставіць сёння, бы не паспела. Давайте по ситуации с заявлением фейкового звароту народной громады до Сейму Литвы. Першая публікацыя быццам са зваротам да Сейма была апублікавана на канале, які не з'яўляецца асноўным інфармацыйным каналам партыі Народная грамада. Гэта афіцыйны партыйны дублёр асноўнага канала. Ён быў створаны якраз на выпадак узломаў. Архівы партыі Народная грамада застаюцца непашкоджанымі і ў агульным доступе. Зварот быў напісаны на фірмовым бланку, які не адпавядае сучасным фірмовым бланкам партыі Народная грамада і мае памылкі ў назве. Усе афіцыйныя рэсурсы партыі лацінкай пішуцца Народная грамада, і гэта, дзякуй, твае падпісчыкі таксама зайшлі ў Вікіпедыю, паглядзелі, а чаму грамада, і дзейсна гэта міжнародная назва. Аналіз тэксту паказаў, што ён быў створаны з дапамогай чату GPT, у ім характэрныя адзнакі напісання штучным інтэлектам. Партыйцы відавочна карыстаюцца сучаснымі тэхналогіямі, але заявы партыі пішуцца і сагласоўваюцца кіраўніцтвам каманды і маюць сваю стылістыку. Паміж публікацый, увага, паміж публікацый на рэсурсах партыі Народная грамада і публікацый цалкам гатовага артыкулу «Наша Ніва» прайшло менш за 1,5 гадзіны. Дакладна, пост апублікаваны а 16:05. Публікацыя гэтых званага СМІ з'явілася а 17:31. У перыяд паміж публікацыяй звароту і яго выдаленнем адміністратарам аніводны журналіст не звязаўся з кіраўніцтвам партыі Народная грамада. Дадзеныя ж журналжысты не звярнулі ўвагу, ну гэта я журналжысты кажу, не звярнуліся, мы афіцыйна тут чытаем. Не звярнулі ўвагу і не звярнуліся па каментар, чаму на асноўным канале партыі Народная грамада з падпісчыкамі 555, прыгожая лічба, публікацыя адсутнічае, але менавіта ў гэты момант часу раптоўна заўважылі публікацыю на канале з 23 падпісчыкамі. Пытанне вынікае, як можна, не будучы падпісаным, своечасова апынуцца на ім і паспець напісаць вялікі артыкул, правесці яго рэдагуру і за 1,5 гадзіны максімум. Ну і тут я уже от себе написала. Вы наши посты з Європарламента так активно коментували, нешановні. Четвертый пункт. По ситуации з самим заворотом на канале. У партии проводится комплексная праца по анализу и пропрацовываются магчымыя версии. На час публикации дадзенай заявы Основная наша версія атрымання доступу да публікацыі на дублюючым канале шляхам заражэння прылады адміністратара праз працоўны файл, які быў інфікаваны бэкдорам. Доступу да асноўнага каналу наш партыйц не меў. Адначасова з гэтым заяўляем аб тым, што ўсе рэсурсы Народнай грамады цалкам пад кантролем каманды, мы прымаем меры, каб пасіліць бяспеку. Ну і далей мы распавядаем, што мы звяртаемся па абарону нашага актывіста. Гэта пункт нумар 1 у нашай працы. І
далей мы ўжо збіраем даказовую базу і мы публічна агучылі, што да нашай нівы у нас ёсць прэтэнзіі, таму што мы бачылі, дзякуючы табе зноўку, змену рыторыкі на іх афіцыйных рэсурсах. Мы бачылі, што яны займаюцца дыскрэдытацыяй, мы бачылі, што яны займаюцца наўмысна і публікуюць інфармацыю, якая не адпавядае рэчаіснасці. Усе дадзеныя у нас ёсць. І я павярнуся да пытання. 1,5 гадзіны, сябры, для напісання нават вельмі кароткага тэкста і вылучэння факт-чекінгу недастатня. Шчыра кажу, я вось гэтую заяву... Вот спрашивает Василий Теркин, это будет подача по гражданскому иску или от общественной организации? Пострадала команда народной громады. От общественной организации? Конечно. Угу. Я просто... Не-не-не. Мы маем афіцыйную назву. Я зараз не буду гэта агучваць, але народная грамада мае юрыдычны статус. Мы не маем права рэгістравацца як партыя, але вы знаеце, вы ж ведаеце, што Хелен Мінская кіраўніца аж цэльнага правадзіюць в Украіне, і у мяне юрыдычных кампетэнцыяў хопіць для таго, каб звярнуцца па дапамогу да адказных структураў за гэтую справу. Я вам шчыра скажу, я не злая. Мне смешна, таму што яно было зроблена, сябры, рэальна, рукажопа. Вось настолькі Віталік, ён ужо нават ведаў логіку і лагістыку гэтага псеўдадакумента. Адзінае, ведаеш, што мне бланк, ён схожы на той бланк, які мы выкарыстоўвалі да чэрвеня месяца, пакуль яго распрацоўвала адна з нашых вядомых актывістак, зараз зноўку без прозвішча ў мяне прасілі. Мы ад яго адмовіліся, калі стала зразумела, што не то пальто, і мы яго больш не выкарыстоўвалі. І у мяне дзесьці была думка, што макеты, яны дзесьці ўжо там плотненька, і зараз нас будуць выкарыстоўваць на гэтым падгрунце. І, дзякуй Богу, мы адмовіліся ад тых бланкаў, і зараз вядомыя нашы, якія у афіцыйнай структуры ідуць, мае клапатанні ідуць на афіцыйных бланках народнай грамады. Адпаведна, мы тут можам апелировать ўжо дакументальна, што бланк, якой выкарыстоўваецца каманда, ён мае іншую структуру, таму што яго ўжо распрацоўвала я непасрэдна. Адпаведна, тут таксама мы дакалупаемся, адкуль бланк. Я лічу, што гэтым патрэбна займацца. Тут пытанне стаіць бяспекі людзей, бяспекі каманды, таму што, судзячы з усяго, ты разумееш, калі логіку дакументу бярэш, як ён з'явіўся, ты разумееш, што гэта было зроблена наўмысна, ведалі, каму перадаецца файл, ведалі, з якой мэтай файл перадаецца, і пакольку чалавек з'яўляецца чальцом нашай каманды, тут врубаецца вся каманда і будзе займацца яго абаронай. Я непасрэдна буду кіраваць гэтым працэсам, Яўген будзе кантраляваць. Адпаведна, тут, і выканаўчая рада, адпаведна, ўжо будзе ў курсе таго, што мы робім. Витольд Ант спрашивает у тебя. А теперь вопрос, кто заказал эту статью? И мы не ведаем. Гэта я да цябе, мабыць, больш спытаю, бо ты там больш кампетэнцыяў маеш. Я не ведаю, я толькі бачу... Можешь, пожалуйста, закрыть уши, да? То есть, сделать вид, что ты закрыла уши, да? Вот. Так вот, Даша Гнида – это газета, в которой директриса Равдо, да, сосет хуй Франока Вечерка. Это я говорю как есть, понимаешь, Витольд Ант? Так вот, это как его, без ведома этого политического проститутко, да, не выходит ни одна статья. И обычно такие статьи, которые болеют триппером, выходят как раз из вот этого причинного места, вот этого человека. И, кстати, когда вы говорите по поводу того, что я такой плохой и ругаюсь матом, то посмотрите, пожалуйста, на Тихановскую, как его... Пал Палыч и Латушка, Федоренок, которые шли по центру Варшавы с плакатом «Голосуй, не голосуй, все равно получишь», и членом, нарисованным на плакате. Я, во всяком случае, перед мировыми СМИ не хожу с хуем на плакате, понимаете? Я хотя бы на белорусскую аудиторию могу говорить все, как я считаю нужным. Но в центре Европы, даже если вы хуй в виде Лукашенко нарисовали, ребят, как-то это зазорно. И вот честно, у меня бы
при учете того, что я матершинник и так далее и тому подобное, не хватило бы мозга вот так сделать. Да. Ну, мы час ад часу дазваляем сабе нейкія расслабоны мазгавыя, таму што, разумееш, быць пастаянна Во у главе гэтым. колонны. Это как Не, ну его. я разумею, Ну, што то есть, яны как это яны смотрится? газанули Это вообще газанули, блин. Ну, я написал по этому поводу. Хорошо, что хоть не мову поганили, на русском написали. Я Вот. Дарёнок, привет. Я з табой Дура, тут цалкам пагаджаюся. Мы з табой амаль гадзіну ў эфіры. Па-першае, я шчыра дзякую. Я не магу дакладна, сябры, зараз распавядаць весь ланцуг падзеяў. Я не маю права ўжо агучваць некаторую інфармацыю, таму што яна ўжо з'яўляецца... Ну, нашыя прылады вылучаны, як вы разумелі. Вось, мае прылады перавернуты. Задача нашей Нивы, запомните, они просто Я хочу, вкидывают. Они занимаются вкидыванием. Паслухай, я не нясу на мэце пакарання нашай Нівы. Я гэта публічна кажу, калі яны там думаюць, што яны сталі ў мяне цэлю номер 1, не. Я хочу, каб былі пакараныя ўсе. То бок гэта ў мяне прэтэнзіі не выключна да гэтых журналістаў, якія за 1,5 гадзіны натыкалі. Ну, то бок я бачу, я працую з інфармацыяй. Я ведаю, як пішуцца навіны. На кароткі пост на народную грамаду я вытрачаю ад паўгадзіны. Гэта карацейнейші пост, літаральна ў 2 блокі, проста што адбывалася. Для таго, каб праверыць памылкі, для таго, каб лексіку праверыць, для таго, каб лагічна выбудавана была навіна, што... Ну, то есть ёсць пэўныя патрабаванні да падачы інфармацыі. Там паспелі падчапіць спасылкі, паспелі падчапіць інфармацыю. І нават калі вы ў тэкст праваліваецеся, вы бачыце, што шматок тэкста народная грамада, потым громада у адным і тым жа тэксце. То бок мне гэта кажа, што пісалі дзе-то балванкі былі, потым яны паймалі нейкую навіну, нам тут можна будзе пахайпаваць. Вы адзіныя, хто апублікаваў гэта. Адзіныя. У мяне больш дакалупацца да нейкіх СМІ, якія шкодзілі маім актывістам, тэхнічна не да кага. Я ведаю людзей, якія пачалі распаўсюджваць гэтую інфармацыю. Тут асобнае вітанне. Таму што калі вы публікуеце інфармацыю, якая менш за 2 гадзіны прысутнічае ў сеціве, вы не звязваецеся з кіраўніцтвам удакладніць, што адбылося, што за заявы. Не, я сразу же сделал репост, потом сразу же тебе позвонил и убрал. Не говорю честно. Гэта цудоўна, што ты зрабіў рэпост, таму што я так разумею, што выдаляў нават не адмін. Просто з кампа адміна выдалялася інфармацыя, я гэта магла зафіксировать, я магла гэта побачыць. Разумееш? То бок у мяне ёсць доступ до ресурсаў, ну, понятно, до ўсіх ресурсаў я маю доступ. Но я сразу же сделал репост и сразу же начал тебе набирать. То есть он там провисел у меня не так долго. Я разумею, що ми стільки лайків, а у беларусы глядяць мяне, прынамсі, пасля таго, як стрим скончыўся, і калі для іх гэта бяспечна. Таму лайки, так, ставьте, не забывайте. Я, Виталий, яшчэ хотела крыху часу твоего занять. Да, я свободен, поэтому не парься. Я разумею, у меня нет такого, что побежал и все. Сколько надо, столько. Я обещала о 10 године с технарями, потому что она кажет: Хеля, можно мы сегодня поспим? Я такая: кажи, не, мы сегодня будем о 10 године вечера працаваць. Ребята, технари, нельзя. Так. Таму мне патрэбна будзе яшчэ там некалькі чалавек празваніць, адпаведна, я хачу зараз пазітыву дадаць, таму што, ну, зараз, ведаеш, людзі, мабыць, паглядзяць гэты стрим і скажуць: блин, у іх там... Гэта не праблема, насамрэч, сябры. Ну, вось я налічыла купу узломаў, ну, спробу ўзлому, я зайшла на службу падтрымкі Тэлеграма, я гэтыя паведамленні не бачу, але я бачу, што там была спроба взламаць мой аккаунт. Регулярно, калі я вам покажу, там цэлая стужка, калі мяне ламаюць. Віталь, ну, ён ківае, ён дакладна разумее, за што я кажу. Вось, адпаведна, ну, для нас гэта гісторыя не новая. То бок мы ведаем дакладна, што пастаянна з намі працуюць і пастаянна спрабуюць нейкія кампраматы. Я зараз, як выконваючы абавязкі партыі Народная грамада, звяртаюся да нашых аўдыторый. Я разумею, што яны, мабыць, не самыя вялікія, але я ведаю, што яны якасныя. Дык вось, вы пра нас часцей за ўсё будзеце чытаць іменно на такога кшталту ресурсах і абавязкова нейкі срач. Каманда партыі Народная грамада знаходзіцца ў ценевым бане ўжо больш за 30 гадоў, мне падаецца. Ніколі пра Мікалая Статкевіча, акрамя Харты, Басты, ну, вірус у нас ёсць зараз, дзякуй Богу, не пісалі. Таму што мы апазіцыйная да лукашыстаў партыя, а ўсе тыя, хто супрацоўнічае з лукашыстамі,
нас мочаць. Звяртайце ўвагу, хто піша на нас вось такія, што называецца, самыя чэсныя навіны, і вы будзеце разумець, на чым баку праўда. Таму што добрага яны пра нас ніколі не пішуць, але разагнаць, вось зараз, слухайце, яны самі стварылі фейк, яны самі яго пракаментавалі і нас абвінавацілі в тым, што, слушна, дарэчы, Сота сёння напісала, таму што яны зрабілі заўвагу, што мы не абскардзілі навіну, а мы яе абверглі. То бок партыя народная... Яны нават тут спатыкнуліся, што мы падалі скаргу на навіну. Мы не падалі скаргу на навіну, мы яе абверглі. Вы вброс зрабілі, вы яго самі весёла пракаментавалі. Адсюль, сабры, я заклікаю вас, калі ласка, калі ёсць пэўнае пытанне, мы ва ўсіх суполках, мы ва ўсіх ёсць магчымых месенджерах, вы можете заўсёды напісаць нам і ўдакладніць. Нават у чаце народнай грамады, дзе я тэхнічна маю права не быць, таму што там працуюць іншыя адміністратары, я таксама прысутнічаю, час ад часу вам сардэчкі дасылаю. Адпаведна, калі ёсць пэўнае пытанне, зрабіце як Віталь. Напишите, хотя бы ў чаце народнай грамады. Хелен, выклікайце там мяне як адміністратара, можете мне напрамую задаць пытанне. Хелен, а што адбываецца? Я вам патлумачу. Віталік ведае, што мы ніколі інфармацыю не прыхоўвалі, гэта не ў нашых інтарэсах. У нас реально выбудовываются... Я хочу обратить внимание, что даже в тот момент, когда, грубо говоря, киберпартизаны выкатили эту базу и так далее и тому подобное, я спокойно набирал Хелен и говорил, что вот тут такая-то ситуация. И одного из людей в этой базе нашел я, да, то есть первоначально. У 9 ночи он меня порадовал, каже, ты спишь? Я кажу, я планировала. Он каже, можешь больше не планировать. Да. Вот. О чем я хочу сказать? О том, что, ребят, есть такой момент в том, что та база, если вы вспомните сливу с КГБ, которую опубликовали киберпартизаны, мы с ребятами эту базу как бы прошерстили от А до Я. И первое, то, что я хочу сказать, там удалено очень много информации. Очень много информации. А много людей там не присутствует. И киберпартизаны навмысно скрыли, по сути, часть информации. И по многим людям этой информации нет. Почему я так утверждаю? Очень просто. Там все вот эти вот обращения, они пронумерованы. Номера не бьются друг с другом. То есть база почищена и подчищена. И что самое интересное, там оставили только, по сути, народную громаду. Больше мы там практически никого не... Не, ну там Латушка со своим зворотом, я ведаю. Ну, а там, ну, все это настолько бредятина. Але ну, да, видиш, так да. компліментарно застався, я б сказала. Вельми компліментарно. Хотів, для Беларуси служил. Да. Поэтому здесь момент очень интересный в том, что я бы сказал, что Виталий. У меня много вопросов осталось после этого к киберпартизанам, особенно когда они от меня пытались приховать инфу по Леончика родственникам, зная, что все 4 родственника Леончика, имеется в виду мать, отец, теща и зять, работают на Лукашенко в прямом доступности к телу Лукашенко. И они это пытались от меня сховать. Но вот это тоже меня очень сильно напрягло. Говорю, как есть. Мы будем цягнуць за ўсе ніткі, якія будуць магчымыя. Канешне, мне зараз кажуць Хелен, тыпу, ніхто гэтым займацца не будзе. Я яшчэ раз падкрэслю. Для мяне гэта справа прынцыпа, таму што залезлі да маіх актывістаў. Я іх берагу як магу, нас і так не шмат. А калі вось такой непрыхаваны напад на наших, ну тут ужо на вайне ўсе сродкі, што называецца, добрыя, мы будзем выкарыстоўваць усе даступныя нам інструменты. Я хочу таксама дакладніць і зазначыць, я не ваюю супраць людзей, ніколі. Я ваюю супраць сістэм. Але адбываецца так, што ў гэтай сістэмы выходзяць людзі. Адпаведна, калі я бачу, што людзі, якія могуць патэнцыяльна нанесці шкоду, ёсць такое у мяне паняцце, як ворагі, і уся моя энергія, якая накаплівае усе мае знанні, веды, увесь мой досвед. Вось яна скіроўваецца туды, у каманду я ўсё самае светлае, ўсё самае лепшае аддаю. Таму, шчыра кажу, мне падаецца, што яны паглядзелі, ой,
Ведаеш, калісьці мне сказалі: "Дык у цябе падпісоты 10 тысячаў". Ну, не 10, О, мне так там они 8. мне то же самое говорили, да. Вось, а потом я скинула мой стрим з потрясающим Александром Беспалым, а у яго эп 250 тысяч і пишут, што я добрая і класная дзяўчына. І вось тут, што называецца в нашай украінскай лексіке, пыздыкі пазакрывалы. Таму што зразумелі, што Хелен не адна, у Хелен вельмі шмат сяброў, вось Віталь адзін з іх. У мяне рэальна вельмі класнае і вельмі шыкоўнае атачэнне, і нягледзячы на тое, што ў нас няма фінансавання, у нас рухаюцца праекты наперад. І вось тут я хацела бы плавна перайсці на тое, што мы зараз вядзем цяжкі, але вельмі патрэбны праект. Гэта праект аб інтэрвенцыі Расійскай Федэрацыі ў Беларусь і усталяванні гібриднай формы акупацыі. І вось там мы робім акцэнт на грамадскае абмеркаванне. То бок я лічу, што згодна Канстытуцыі, я як юрыст нагадваю, адзіным носьбітам улады і суверэнітэту з'яўляецца беларускі народ. І беларускі народ мусіць вырашаць, па якім шляху, якімі крокамі пойдзе Беларусь. Таму гэты праект мы вынесем на публічнае абмеркаванне. Я абяцаю, ён не будзе забыты дзесьці там у шэрагах каардынацыйнай рады. Мы ідзем па працэдуры, у нас ёсць пэўныя крокі, якія мы мусім зрабіць з гэтым праектам. Мы мусім яго легалізаваць у міжнароднай супольнасці, мы гэта робім. Адпаведна, з нашага боку робіцца ўсё належна, але я вас прашу, прыміце ў гэтым, калі ласка, непасрэдна ўдзел, таму што гэта ваш голас, якой мусіць быць пачуты ў сусветнай супольнасці. Талечка, я тут все, калі да мяне ёсць пытанні з чаціку, калі ласка, задавай. Есть у меня самое главное, и потом мы будем завершать стрим. Итак, сегодня вышла новость, я ее увидел на медиазоне. В Украине погиб белорус-снайпер Александр Новик. Это произошло 20 января во время выполнения боевого задания в Луганской области. То есть информация по этому человеку уже есть в части оппозиционных ресурсов. Но каналы офиса Светланы Тихановской по этому поводу, по большей части блогеры и так далее и тому подобное, в том числе Сергей Безмозглов, вот, понимаешь, о ком я, молчат. То есть человека не существует. Давеча, недавно, совсем, грубо говоря, где-то недели 3 назад я получил такую вещь, ну, общался с одним из, скажем так, людей, которые работают на Белсате, и он сказал: Виталий, ты понимаешь, у нас такая ситуация. Мы не можем писать о воерах, и не потому, что мы не хотим, а потому что распоряжение сверху от офиса Светланы Тихановской исходит о том, что нельзя писать ни о ком, кроме Лукашенко, Тихановской и демонических сил. То есть мы сталкиваемся с той ситуацией, что у нас герои в Беларуси замалчивают. У нас люди, ну то есть, давай по-хорошему. Если бы Украина знала о количестве наших волонтеров, которые не скрывают своего лица, ездят, но у них никто не берет интервью, да? Если бы количество знало наших там воеров, количество погибших и так далее и тому подобное, то эти бы новости выходили бы чуть ли не ежедневно. Но в наших СМИ не существует понятия ни как волонтерская деятельность, направленная на помощь Украине, ни про воеров ни хера нет, кроме положенных людей, да? Ничего. І от вопрос, як ти к этому относишься? Віталь, ти розумієш, ти таку чутливу тему зараз здимаєш. Я ставлюся дрэнна да замоўчвання, але я структурно розумію, чому у певний час потрібна інформацію Хорошо, певний час, а воно потом не выходит. Я знаю 30 человек, которые умерло, да, и по которым информация не то, что не вышла, а, грубо говоря, это как его да, завтра, там, послезавтра и так далее и тому подобное, а потом просто
а в полку Костуся Калиновского за там, или еще в другом, это за последний месяц умерло, блядь, там 10 человек. Все. То есть история в чем? Они собирают в скоп, да, а потом такие одним вбросом. Где-то там на одном из ресурсов, блин, понимаешь? И в итоге, я тебе скажу, что ты, что я, ну, то есть мы живем здесь в Украине. И в Украине, грубо говоря, практически никто не знает, что, блин, белорусы здесь даже участвуют на стороне Украины. Есть люди, которые знают. Но так просто, ну, практически никто не знает. По причине того, что полное замалчивание всего происходит. Я дакладна табе скажу, мы на дзень народзінаў Мішы Жизнеўскага 26 числа правялі марш у памяць нашых герояў, то бок, ну, мы з такой пазітыўнай даты зрабілі трагічную дату, но 6 яно ўжо даўно запачаткавана, таму все ведаюць, што Міша загінуў ва ўкраіне. І я бачыла вялікі банер. Ну вось мы агучылі лічбу 71 на сённяшні дзень, на дадзены момант. На жаль, ужо 72. І ты разумееш, Віталій, я шчыра табе кажу. Вось, ну, ты ведаеш дакладна, што ў мяне вельмі шмат сяброў ваюе. Для мяне іх плюсы... Ты ведаеш дакладна, што і ў мяне тоже. Так, ну я да таго, што мы гэтую гісторыю пражываем штодня ўласнымі сэрцамі, таму што гэта нам плюсуюць, што жывыя. Я вось перадавала гуманітарную дапамогу не так даўно, і мне мои хлопцы написали: Хелен, просто вось, ну, няма сонейка пісаць настрой відос, можна не будзем пісаць? Я кажу: не, хлопцы, не пішыце, калі няма настрою, не пішыце. Ты разумееш, ёсць сітуацыі, у якіх я згодна, патрэбна замаўчаць. Я навяду табе прыклад. Калі загінуў Ваня Брэст, аграменная колькасць журналістаў пачала публікаваць пра тое, што Ваня загінуў. Адначасова з гэтым мы бамбілі ўсе СМІ, таму што ад хлопцаў з нуля прыйшло паведамленне: тэрмінова прыбярыце, мы не дасталі цела. Што вы, блядь, робіце? Разумееш? І вось тут патрэбна, шчыра кажу, абапірацца на інфармацыю, якую дае афіцыйнае кіраўніцтва, калі афіцыйнае кіраўніцтва не рэагуе, калі афіцыйнае кіраўніцтва прыхоўвае. Я зараз не буду называць прозвішчы, таму што, ну, гэта нелагічна ў такой ситуации. Там по большей части даже официальное кировництво. Я разговаривал со вторым интернациональным, скажем так, с официальным кировництвом. Да. Они, ну вот, по девочке, которая недавно... Маша Зайцева, так. Да, вот. Ну, они сказали, что это, ну, то есть уже и тело было достато, и все остальное. Они, по сути, и сами, ну, то есть в СМИ дали информацию в украинские, во все остальное, да. Вот. Вопрос не в этом. Вопрос в том, что наши ресурсы, грубо говоря, у них задача замолчать. У них должен быть Лукашенко и должна быть Тихановская. Других не должно быть. Воеры, которые воюют, им представляют угрозу. Віталік, я не магу тут зараз дакладна сказаць, ці гэта наўмысна, ці гэта не наўмысна, таму што тут патрэбна глядзець, напэўна, у дынамікі публікацыяў. Вось гэтым СМІ мусяць аналітычныя дадзеныя даваць, так, то паглядзець рэгулярнасць зваротаў ад нашых ваяроў. До речі, хто хоча заняться, даю вам лайфхак. Практически нет. Я тебе могу сказать еще одну вещь. По поводу наших ребят, которые помогают фронту, тоже ничего нет, хотя они без вопросов... Хто про мяне... Слухай, калі Хелен Мінская не натыкает информацию, что передала черговую дапамогу у... То же самое, ну, то есть... Только на ресурсах народной громады. Вячеслав Сикора сколько этих, как его, фур колес привез, и что? Где информация? Да ну, и я просто таких сотни людей, тысячи, блин, и про них молчок. Зато Тихановская, Лукашенко, Тихановская... Ну, я наш дроны передает. Что ты к хорошему человеку приколупываешься, и не разумею тебя. Дали денег на 2 дрона, купила 100. Что ты человека дискредитируешь, Виталик, вообще? Ужасный. Ужасный. Сябры,
Я просто, да, звяртаюсь. Правярайце інфармацыю, калі ласка, таму што гэта нас рэгулярна тычыцца, мы гэта адфільтроўваем там, дзе мы паспяваем адрэфлексаваць. Вось гэты стрым, ён будзе толькі на канале Хелен Мінскай, на канале Віруса, і абавязкова дзе-небудзь на яшчэ каких-нибудь урыўкамі цікавых крыніцах, да. Паразиты какие-нибудь. На паразитах нейкіх, так. Ну, слухай, яшчэ раз скажу, для мяне гэта такі просто смех у зале, што я ўжо не рэфлексую нават на гэта. Я просто заклікаю, калі вы бачыце накаты на нашу каманду, ну, вы шмат бачыце, як мы працуем у сейме, у Еўрапарламенце, з прадстаўнікамі камандаў розных палітычных. У нас не толькі сяброўства з СДМамі. Толькі Хартыя напісала, што мы атрымалі рэзалюцыю ад сацінтэрна, праходзіў у Рабаце з'езд, і мы прывезлі адтуль цэлую рэзалюцыю па Беларусі і падтрымкі міжнароднай супольнасці. Нас падтрымала ў той час толькі Хартыя Наталі Радзінай. Падаецца, яшчэ Баста апублікавалі, но яны зазвычай сінхронна гэта робяць. І ўсё. То бок тое, што прывезлі беларускую гісторыю з Рабату, з Афрыкі, з'езду, сацінтэрна, ніхто не ведае. Калі мы прывозім, вот зараз я прывезла масіў, мне выгрузілі з Еўрапарламента рэзалюцыю. Што мы чытаем? Я сёння на той же жоўтай гнідзе чытала, ну, на нашай ніве. Я заходзіла, оказывается, мы непапулярную пазіцыю пасіленне санкцыяў транслюем. Разумееш? Ну, то бок, блин. Ну, реально бабки выдаются людям на то, как... Ты еще не слышала, как им тур помог? У них уже сегодня целая история про то, как... Короче, пропагандон, этот ублюдочный тур, написал у себя, что типа мы будем поддерживать тех оппозиционеров, которые... Ну, я недокладно говорю, там... Которые, которые против санкций выступают. Нет, ну и, короче, наша гнида. Но. Я тебе скажу, я бачила гэтую навіну, я яе, правда, вачыма прабеглася, я побачила заголовок. Нешаноўная фраза «Я у апозіцыі да апозіцыі» была агучана Хелен Мінскай на канферэнцыі палка Кастуся Каліноўскага ў 2023 годзе. Ну вы калі хотя бы... мы там вместе были. Так, да? Вы калі у мяне цытатнік пиздите, вы хотя бы пишите внизу, что фраза спіжена у Хелен Мінскай. Шо ж вы мяне так вось паліцеся адразу? Хелен Мінская у апозіцыі... не, я... Так, на Каліноўскага я сказала, падаецца гэту фразу. Апозіцыя у апозіцыі гэта мне належыць, гэта маё індывідуальнае. Я патрабую, каб вы спасылаліся на першую крыніцу, халера мать. Не, ну просто понимаешь это. И тут такая ситуация, что вот, короче, это поздняковцы, это бабарикане, короче, а еще... Да-да-да, я эту историю оппозиция, это, короче, Балкунец, но он, конечно, за санкции. Я, блин, просто га-га-га-га-га, блин. Ну, то есть, все равно, хоть бедного, блин, балконца и туда, блин, впихнули. Ну, там, ведаешь, на что памяти хапила, я бачила так прозвище рандомно расставлены, я думаю, божечки. Знаешь, мне было обидно, ни ОШС, ни меня, ну, ты разумеешь, зноўку чарговы раз народную громаду проігнаравалі, тому что гэта аж цэльны ВА генеральнага сакратара ідэю закінула. І матька, і бацька, ты памятаешь, гэта мой стрим быў, што зараз яно гуляе па сетках. Подпісники мне пишуць регулярно, таксама маё ноу-хау. Вы звяртаецеся, я хутка ўжо буду цытатнік выпускаць, ей-богу. Добра, мы з табой патлумачылі збольшага, што адбываецца. Сябры, мы працуем насамрэч у пары, ён нам вельмі дапамагае, я яму шчыра дзякую, таму што партыі разлічваць, вы ж разумееце. Но я не в партии. Не, ты не в партии. Не в партии. Нам разлічваць ёсць на каго людзі, я дзякую, дарэчы, да, я падзякую сваім актывістам, таму што яны афігенныя. Нягледзячы на тое, што наша каманда не атрымлівае, нават зараз паездкі мы выплачваем са сваіх коштаў, нашыя людзі, нашыя юрысты, нашыя праграмісты, людзі, хто займаецца падтрымкай медыарэсурсаў, людзі, хто займаецца там маніторынгам нашых рэсурсаў, каб з імі ўсё было добра, людзі, хто займаецца напісаннем тэкстаў, я таксама бачу хейт у іх бок, што яны там нейкія не такія, людзі, хто дапамагае нам працаваць на міжнародных платформах, да? То бок, ну, часта можна на наших ресурсах пабачыць, што мы дзесьці на выездзе, і мы працуем, і жаночыя камісіі працуюць,
Я шчыра хочу падзякаваць кожнаму свайму актывісту. Я дзякую, што вы, нягледзячы на тое, што вы разрываецесь паміж працай і працай, таму што дзеля таго, каб гадаваць свае сем'і, вы працуеце на асноўнай працы, а потым вы вылучаеце яшчэ час дзеля таго, каб працаваць з камандай. Я вас люблю за гэта, я вам шчыра за гэта дзякую, таму што я сама разрываюсь паміж магчымасцю напрацаваць сабе нейкія зарабіць грошы і зрабіць нешта карыснае не толькі для партыі, а ўжо зараз і для Беларусі. Віталь, табе дзякую за тое, што я табе не башляю, каб ты нас публікаваў. Вось, я дзякую Харты за тое, што яны звяртаюць на нас увагу. Зря, надо башлять. А ты уже намекаешь. Так, сябры, у мяне там, карацей, регулярно фігуруе дзесьці мой фонд Хелен Мінскай. Вы можете падтрымаць нас, таму што вось зараз я іду да асобных структураў, хутчэй за ўсё нам патрэбны будзе адвакат, і гэта каштуе дафіга грошаў. Але калі Віталік пойдзе са мной у кааперацыю, у кааліцыю ўводзе вось гэтую юрыдычную, мы падзелім тады пополам. Так што, Віталь, працуй. Не, подожди. Можно вопрос? То есть ты будешь подавать от народной громады, а я как физическое лицо должен заплатить половину. Что-то лицо не треснет, нет? Нет. Точно? Погляди, я 40 килограмм важу. Я знаю. Давай на гэтай пазітыўнай ноце. Сябры, мы працуем, насамрэч, трагедыі ў народнай грамады не адбылося, мы абараняем нашых актывістаў, каманда побач з тымі, каму можа быць патэнцыяльная шкода нанесеная. Мы яшчэ раз заклікаем займацца факт-чекінгам, не весціся на правакацыі, не весціся на фейкі, далучацца да тых, хто борацца з сістэмамі, з рэжымамі, а не лакальна ловіць блог. Адпаведна, калі ласка. Усё ў вашых руках, грамадскае абмеркаванне, гэта прыярытэтна для Беларусі, таму што без людзей Беларусі не будзе відавочна. І на зямлю перадаю яшчэ вітанне, я ведаю, што яны мяне будуць глядзець. Будьте осторожны и аккуратны, когда открываете любые файлы. Так, Если они к вам приходят хрен знает откуда, потому что может... шчыра кажу, мы пракалоліся на працоўным, і дзякуй Богу, нас хапіла, вось, ведаеш, такіх выходных дадзеных, каб мы дакапаліся, дзе ён быў схаваны. Ну, а если бы, это как первоначально этих дадзеных не хватало, то было бы все намного горше. Все бы было, намного складаней, таму што мы бы не маглі знайсці... Калі мне патэлефанавалі праграмісты, сказалі, якая галоўная задача, я сказала, знайсці крыніцу. І яны знайшлі крыніцу. Так што... Усё рэшта, сябры, я буду паведамляць ужо з узгоджанай пазіцыі старшыні партыі, выканаўчай рады, таму што мы з вами заходзім у працэсы цікавыя, але патрэбныя, таму што я хочу шчыра. Я хочу, каб кожны разумеў, што за свае дзеі ён будзе несці адказнасць. Я права? Да, нашей гнидью уже давно пора это как его показать. Ну, паглядзім, што з імі будуць, няхай там... Хто там кіруе зараз, я ж не ведаю. Ровдо. Гэта ён або яна? Если я тебе говорю, что из хуя Франика высасывает, значит она... Ты удакладнее, гэта ён альбо яна? Я понял. Оно. Бо можа это той спадар, якога ваняе, я ж не ведаю. На гэтай пазітыўнай ноце, сябры, беражыце сябе, згадвайце, калі ласка, кожнага, хто ахвяраваў за наш жыццё. Гэта важна. Не прапускайце магчымасць дапамагчы нашым ЗСУ, для нас гэта таксама вельмі важна. Вось, заклікаю. Віталь, а мы з табой разбегаемся і ідзем працаваць? Ой, блин. Не, ну все равно ловить этого, Ты можаш мяне запрасіць праз тыдзень. Вось, я яшчэ 5 хвілінаў буду тыкаць мікрафон, ён абавязкова запрацуе. Вось. Не, я сцэну зараз уже зберагла, я уже зафіксировалась. Ну... Да. Хорошо, не проблема. Идем. Так вот, что я могу сказать? Ребята, всем спасибо. Приходите, смотрите, подписывайтесь на канал. И, во всяком случае, мы пытаемся говорить правду, пускай иногда с матами, потому что уже задолбало, достукиваться до людей. Но, тем не менее, во всяком случае, цените тех, кто говорит правду, а не тех, кто красиво говорит. Запомните одну маленькую вещь, что спецуру учат хорошо и красиво разговаривать. И когда вы начинаете выбирать, кого смотреть только потому, красиво или некрасиво говорит,
99% шанс того, что вы будете смотреть то, что вам будут вкладывать в уши всякие пидорасы типа Франка Вечерка. Ну, я Жыве Беларусь! ад сябе дадам, што вольныя людзі сабе могуць дазволіць шмат чаго. Насамрэч я і на партыйных рэсурсах магу там загнуць капітальна, таму што ў мяне цудоўны кіраўнік, які кажа проста будь сабой. Вось я вось такая, жывіце з гэтым, што называецца. Яшчэ раз Оформляйте падкрэслю. платную подписку, подписывайтесь, У поддерживайте мяне няма каналы. платнай далее и тому падпіскі, таму подобное. проста можна падпісацца, таму можна проста паставіць Хелен лайк, напісаць добры нейкі каментар у падтрымку і калі ласка, я вас вельмі ўсіх люблю, калі вы пішаце, што так, Хелен, мы з тобой цалкам згодны, фільтраваць інфармацыю патрэбна, адпаведна Кстати, гэтаму з табой. Я сейчас кину это как его, помидором. Короче, Давай. я кидаю в помидором в тех, кто кричит, что народная громада хоть как-то финансировалась. До речи месяца, наверное, 3 или 4 назад звонит мне вот это вот 40 килограмм бесстрашия, блин, и говорит: Виталик, блин, у меня тут проблема, блин, у меня жрать нечего. И я ей отправлял тушенку. А що ти так? А вот так, блин, для того, чтобы твоя аудитория слышала, что тебе жрать нечего, пускай тебя Не, ну бывает в откармливают. жизни огорчения. Потому что, блин, у тебя есть одна проблема. Это как его, тебя может снести просто воздухом. Можа снесці воздухам. Ну, бываюць моманты, калі мне цяжкавата, гэта вось между дапамогай і между дапамогай. Разумееш, там бывае такая воронка. А то я слышал от этих, от тихановцев и так далее и тому подобное. Там фонд, хренон и так далее и тому подобное. Не, ну слухай, ноль это ноль. Слухай, от давай по чесноку. 0. Давай по чесноку, Виталик. Я уже тут не буду зараз лукавіць. Я буду казаць, блядь, як ёсць, прабачце. Уже з матамі і пераматамі. Па-перше, з 2014 по 2022 год, по 23, прабачце, по 6 лютага. 6 лютага прылёт быў у галаву. У мяне ваяваў брат. Відавочна, што ўвесь гэты перыяд я альбо з Беларусі, альбо з Украіны перадавала яму дапамогу, таму што ў мяне мой родны чалавек ваяваў. З дапамогу мы пачалі збіраць 20 годзе. То бок усё, што шло до 20 года, гэта была моя ўласная ініцыятыва. Потым у 22 годзе, вось у 19 годзе мы пазнаёміліся з нашымі сябрамі па праекту «Дзіты», загінутых атопытам, таму што мы дапамагалі дзецям, у каго бацькі загінулі. Мы часткова пачалі збіраць на праект на маім рэсурсе грошы. І паслухай, калі мы залезлі ўжо ў 22 год, не быць валанцёрам, гэта, я не ведаю. І відавочна, што ўсе грошы, я шчыра кажу, у мяне ёсць моя сакратарка, я заўсёды ёй кажу, акумулируем мои бабки, потому что я все спущу на допомогу. У меня проект «Діти», у меня проект «Побратими Стебника», у меня мой проект, который так само. Вы зараз я отримала посылочку. Потом вирус помоги, блин, дай пожрать. А потом вирус дай тушняка, потому что я все бабки спустила на допомогу. Мне допомагає Аленочка Вінницька. Боже святой чалавечак, потому что я веду яе гісторыю, я шчыра кажу, там да слёз просто кранальна, потому что вось у яе перыяд яе жыццёвы і мой перыяд жыццёвы, вось якраз мама, Лёша, вось гэтая ўся гісторыя, а ў яе дзіцёнак у гэты час памірала. І ты разумееш, і ўсё роўна і я, і яна мы дапамагалі як маглі. Адпаведна, пытанне тушонкі гэта не таму, што я там не зарабіла альбо мне не дапамаглі, а таму што хтосьці вельмі любіць вот так, ведаеш? Мне не шкада, я ведаю, кому я дапамагаю, шчыра кажу. Да зараз... мне тоже была не шкада, блин, понимаешь, и не шкада, ты же знаешь прекрасно, что в любой момент я помогаю. Да, мне 10 банок тушенки, ты мне обещал, я на фронт хлопцам уже написала, что отправляю. Это как надо до почты доехать. Напомни мне с утра, я отправлю. Это не Добро. Я буду удзячна. Так што, хлопцы, хто там мяне чуе, хутка тушонку перадам вам. Да, і сустрэну пошту і адпраўлю пошту. Таму, калі ласка, так, на паштовыя, вось гэта дзейсна, на паштовыя штукі, на транспорт нам патрэбны грошы, таму што ўсё ідзе за ўласнай пошты. И тут не вопрос в том, что тут вопрос совершенно в другом, в том, что, у нас Тихановская в составе там 10 человек ебошит на Давос форум, где $40 000 стоит на одного человека посещение. Меня туда не запрашивают, я не хожу. 400 косарей вваливают, да? В тот момент, когда, здесь, грубо говоря, помощь нужна. И поверь, она бы на этой помощи даже
едой на фронт, да, она бы прославилась намного больше, чем на сраном форуме в Давосе. Вот это реальность. Ну, не считая того, Мяне что там няма, проектность Віталь, они свою я не показали, хочу. блин. Так, мы с На тобой этих уже выборах они свою проектность показали. 1:30 мы в эфире, и тебе гадзіну надо 30, уже так. бежать. Я прапаную перанесціся яшчэ на тыдзень наперад. Які ў нас сёння дзень тыдня? Я не ведаю. Панядзелак, аўторак, што Не знаю, не, давай все-таки там на воскресенье, потому что на это нядзелю. как его, я с понедельника по субботу Арбайтон, а в воскресенье у меня день свободен. Добры ты, Арбайтон, а я не Арбайтон, пойду Ну, шукать тушенку. что я 10 могу банок мне сделать? хлопцы. А До что я могу речи, сделать? А, кстати, от этого тоже страдает канал. Почему? Потому что я не успеваю, блин. У меня, до речи, есть классная тема. Получается, что одна из офиса Тихановской, да, конкретно работница офиса Тихановской, которая внутри офиса работает на нашей Ниве. Причем, как его, ведет русскоязычный канал в ТикТоке. У меня есть доказуха, у меня есть все, но я не могу свести все это дело по той причине, что у меня просто сейчас из-за работы на это времени не хватает. Потому я что тебе разумею. поддержка нулевая, мне приходится, ну как нулевая, неправильно. Сегодня вон, кстати, даже 30 там примерно долларов залетело за стрим. Но вопрос не в этом, вопрос в том, что как его, мне вот когда надо, ну, я думаю, чем мне в конце месяца оплатить жилье, блин, Бунгало, вот так. приходится, да, вот так, бунгало, да. Вот так вот приходится это. И люди должны выбирать, либо если они хотят полноценный канал, который, блин, будет все отсачивать, да, то необходимо поддерживать. То же самое, как и у тебя. Твоя партия должна тебе помогать. Не только партия, еще подписчики. Обязательно. Без подписчиков ни хрена не будет. Потому что иначе, если ты садишься на грантовую иглу, мы видим, блядь, наши Я не Нивы сижу на и грантовой всё игле. остальное. Сябры, Поэтому мы можем ругаться матом и так далее. И тому сябры, подобное. международные адвокаты Да. каштуюць дофига. Я зараз сводила бюджет по проекту, мне крышечку так глаз дернулся, мне кіраўнік патэлефанаваў, Лахвіч, ведаць, кіруе адзін з проектаў. Вось ён мне кажа: Хелена, гэта нам за месяц трэба сабраць столькі бабак. Я кажу: не, гэта агулам. Ён кажа: боже, дзякуй Богу. Так что, сябры, так, проекты патрабуюць час, патрабуюць сілы, мы не фінансируемся, і вельмі хочется просто, ведаеш, не нас профінансировали, чтобы профінансировали вось гэтую працу, якую мы, ну, я не ведаю, за якія грошы мы зараз Нет, будем так у меня... вытягивать международных у адвокатов. меня одна из прац, это, грубо говоря, вести канал, скрывать вот эту вот всю... Ладно, не ноем, я просто... Зато, видишь, что? Нет, так ты говоришь, не ной, блин. А я тебе скажу так, что если бы я не вел свой канал и не знал бы все вот эти вот схемы, когда, ну, вчера вот это вот все произошло, я бы тебе не расписал все по этим. Ты разумееш, з аднаго боку, канешне, дрэнна, што гэта адбылося, таму што я замест таго, каб займацца праектам інтэрвенцыі, якім я займаюсь літаральна вось уже 4 месяцы, амаль хутка будзе. Я шчыра кажу, я мусіла адысці ад тэмы і заняцца сваім актывістам, таму што свая, што называецца, праца і свае абавязкі патрэбна выконваць. Але мне пашчасціла, у мяне ёсць яшчэ юрысты. Я хуценька натыкала ў тэлефоне, што я сыходжу ў Нірвану, што мне патрэбна займацца пытаннямі каманды, і яны сказалі, што ўсё ок, і я сёння чётенька падала дакументы, ну, своечасова на согласаванне. Але, шчыра кажу, вытрачаецца час, вытрачаецца людскі рэсурс і вытрачаецца вельмі шмат, я не ведаю, шмат эмоцый на гэта ўсё, таму што, ну, ты створваеш нешта такое унікальнае, і калі цябе дёргаюць на гэтыя рэчы, гэта непрыемна. А калі яшчэ і падтрымкі няма, я да чаго кажу, глядзі, мы калі пралічылі фінансаванне праекту па інтэрвенцыі, мы зразумелі, што кошт квітка ў Беларусь 50 еўрацэнтаў. Калі кожны беларус скінецца ў замежжы, якой знаходзіцца па 50 цэнтаў, мы закрываем в чистую со всеми крутыми адвокатами, со всеми экспертизами, с усіма консультациями проект просто со свистом. Так что, сябры, беларусы, до вас звяртаюся, калі вы бачыце нас з Віталём, з Лахвічам, кошт квітка дадому 50 центаў, каб мы зачынілі гэтую справу, мы падалі яе куды патрэбна, а гэта суды міжнародныя, адпаведна
Я лічу, што за 50 еўрацэнтаў можна неяк ужо і дапамагчы. Правда? Мгм. Што ці там закідалі па 50 еўрацэнтаў, да? Як прытулу па 1 гривне. Почему тут я? Вот. А не 1 гривна, а 1 копійка. Мне падаецца, памятаеш, прытул распавядаў, што папрасіў, давайте хоць по 1 копійчыне, і кажа, я гэты каскад да раніцы проста быў. Так што, сябры, давайте каскадам там по 1 гривне, чэньк, і мы зачыняем пытанне прыгожа і легальна, і я, ну, прынамсі, я накіравана, і я така матывавана працы вельмі моцна. Так, мы с тобой трендим 1:40. Итак, ребят, спасибо большое за то, что вы пришли. Живе Беларусь, слава Украине. Тихановская, горш за Навальную. Я бы, Нет, они одинаковые. равнозначно, я бы сказала. Все. Это один и тот же проект в разных странах по обескровливанию оппозиции. Сделать так, чтобы ресурс не дошел до тех, кто сражается с режимом. Ведаеш, мне так час ад часу абразліва, калі мне закідваюць, а чаму ты выступаеш супраць, таму што вы ж мусіце аб'яднацца. Я кажу, С афігенна. кем? Афігенна кажу, то бок яны мяне мочаць, а я, ну, гэта, знаеш, з катэгорыі падыдзі, другую шоку падстаў. Я говорю, не, калі мяне спрабуюць пабіць, я беру вілы і насаджваю проста. Вы ведаеце мяне дрэнна? Вы не ведаеце, хто я, што я, як я. Што? Пошел, гляньте, пошел гривни считать, 100%. Все, давай на позитивной ноте. Як заўсёды. Всем пока. Приходьте на... Сябры, хто ў чатику? Приходьте на стрымы, я буду часцей. Я прападала, тому што у мяне былі справы. Віталік гэтыя справы у інвалідным візочку бачыў. Гэта было тэрмінова для мяне, гэта было важліва для мяне. Але я павяртаюся да вас. Віталь таксама будзе рэгулярна мяне посціць у сваіх рэсурсах. Дапамагаць народнай грамадзе, не быць заваленай усялякімі незалежнымі СВІ. Вот, побачимся. Я кажу вам да пабачэння, дзякую, што былі з намі. Жыве Беларусь і слава Украіне. Всем пока.